Легенда про птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч, і гэта легенда пра птушку. Давно мы не сустракаліся з вами ў такім фармаце. Легенда пра птушку з Кветкай найчасцей сустракаемся, але прапаную ўсё ж такі сёння паразмаўляць на вельмі цікавую пра вельмі цікавую птушку. І, дарэчы, гэтая праграма яна напісана па замове. Замовіла мне яе Яўгенія Найдовіч, і гэта не жарт. Калісьці, напэўна, яшчэ ў маі ці пачатак ліпеня яна сказала: Наста, ты павінна напісаць нам праграму пра дятла, бо гэта птушка увогуле скора будзе нейкім сімвалам Радыё Марыя. Тая, што дзяўбе, дзяўбе, дзяўбе і прабівае тое, што не прабіваецца. Дык вось, моя любая Яўгенія, легенда пра птушку, дятел. І вас, слухачы і гледачы, запрашаю ў нашу такую вандроўку па легендах ды цікавостках пра гэтую птушку. Адразу ж скажу, што птушкі, жывёлы, дарэчы, расліны, усе гэтыя істоты у славян, у людзей дзяліліся, як заўжды, на чыстых, благаслаўлёных там Богам, да, і нячыстых, якія звязвалі, у лепшым выпадку са светам мёртвых, у горшым выпадку, з д'яблам. Тое ж самае мы маем і ў гісторыі пра дятла. Пачну з легенд. Даволі шмат легенд, якія вітаюць вакол гэтай птушкі, і хрысціянскіх, і нехрысціянскіх. Па найбольш такой распаўсюджанай легендзе дзяцел, гэта быў такі чалавек, вельмі надакучлівы, заўжды сумны, а вось ён ніколі не усміхаўся і заўжды наракаў. І так ён ужо ўсіх там распёк людзей побач, што яны звярнуліся да Бога. Бог пачаў клапаціцца аб гэтым чалавеке, дапамагаць яму, але зноў ж такі ён ніколі не быў у супакоі. Ён заўжды быў надакучлівым. Вось. І тады Бог проста ператварыў гэтага чалавека ў птушку і загадаў займацца хоць аднастайнай, але ўсё ж такі карыснай справай. І больш ніколі не наракаць. Вось. Цікава яшчэ тое, што паводле такіх шматлікіх легенд дзяцел з'яўляецца менавіта той птушкай, якой пан Бог дазволіў нібыта штосьці прадракаць. Канешне, найчасцей гэта размова ўжо ўшла пра смерць ці некую там хваробу. Вось нават адна такая беларуская старадаўняя прыкмета распавядае нам пра тое, што калі дзяцел стукае кут дома, то гаспадара чакаюць вялікія такія непрыемнасці ці нават смерць. Вось. І, напэўна, вось на гэтым такую цёмную старонку жыцця дятла я хачу і скончыць. Бо птушка сапраўды вельмі цікавая, і далей я распавяду пра яе менавіта з навуковага боку погляду, да, вось такі замах у мяне ёсць. І ў той жа момант паспрабую растлумачыць, чаму менавіта дзяцел гэта тая птушка, тая істота жывая, якая даказвае які прамы доказ існавання Бога. Вось сапраўды, на мой погляд, гэта так. Але пачынаем рухацца паціху. Дзяцел па-лацінскай, з лацінскага гэта пікус. Пікус, і, дарэчы, назвалі гэту птушку так, бо пікус, пік, гэта у рымскай міфалогіі бог палёў, лясоў і бог прадказанняў. То есть у гонар гэтага бога рымскага была названа гэтая птушка. Так і засталося, пакінулася з цягам часу, перарасло ў назву, і дзяцел па-лацінску пікус. У хрысціянстве дзяцел заўжды сэнсуецца з чалавечай прыродай, часам з ерасцю, часам з д'яблам, вось, якія падрываюць гэтую веру заўжды, якія вядуць да праклёну і гэтак далей. Але ў той жа момант
шмат такіх рэчаў, шмат нейкіх такіх прыкмет, якія распавядаюць нам пра тое, што дзяцел ўсё ж такі добрая, неганебная птушка. Ну, так здарылася, што прадракае ён нейкія там беды часам. І кажуць, што дзяцел выйшаў з самой зямлі, і што зямля ўвогуле гэта менавіта ад Бога. То бок і птушка сама ад Бога. Дзятла ніколі, што вельмі цікава, ніколі не карысталі ў ежу, бо заўжды было павер'е, што дзяцел гэта чалавек, якога Бог ператварыў у птушку, як я раней казала. І гэта вельмі дзівосна, бо 17-18 век, ну, дзесьці гэтае стагоддзе, да, заўжды арыстакратія, яна ўжо не ведала, чым сябе пабавіць, і пачынала есці вось гэтых маленькіх птушак. Памятаеце, там пра шчыглая распавядала, пра сінічку, што імі харчаваліся. То бок дзятла ніколі не ўжывалі ў ежу, бо лічылася, што гэта калісьці быў такі чалавек, якога Бог пакараў. І цікава, што шмат легенд яшчэ распавядае нам пра тое, як дзяцел увогуле стаў лячыць гэтыя дрэвы, што гэта такі сімвал апякунства над лесам, над дабрабытам, тым самым, бо з дрэва рабілі і хату, так, і ежу трымалі, ну, атрымлівалі з леса і гэтак далей. То бок гэта была такая ахова Бога над усімі людзьмі. І вось такім вартаўніком Божым быў гэты дзяцел. Але цікава, што ў гэтых легендах, якія распавядаюць нам пра такія факты, дзяцел, ну, ён не мужчынскага роду, то бок сэнсуецца, што гэта жанчына, што дзяцел гэта жанчына, гэта вось тая маці, якая клапоціцца пра сваю такую сям'ю, то есть такі мацярынскі клопат мы атрымліваем. Распавяду дзве легенды, якія найбольш вядомы ў нас на Беларусі. Магчыма, хтосьці з іх, ну, гэты легенды ўжо ведае. Паводле адной, у нядзелю нельга працаваць, не трэба, гэта святы дзень, дзень для душы. Але адзін чалавек, ён вырашыў пайсці ў лес, паслухаць, дзе гудуць пчолкі. Знайшоў гэтыя дрэвы і зрабіў на дрэвах такія надсечкі, каб потым знайсці вось гэтых пчолак. І Бог за гэта яго пакараў і ператварыў у дзятла. Гэта паводле адной версіі, а паводле другой нашай такой беларускай легендзе, што гэта быў увогуле бортнік. Вось, і ён хадзіў па борты для пчол, шукаў гэтыя дрэвы менавіта ў нядзелю, за што таксама быў пакараны Богам, і заўжды ён зараз працуе і ў нядзелю, і ў астатнія дні тыдня. І цікава, што, канешне, адсюль мы таксама маем тое, што мяса дзятла нельга ўжываць, і крыўдзіць яго таксама нельга, бо гэта калісьці быў чалавек. Вось. Ёсць яшчэ такое народнае павер'е, і яно, канешне, больш паганскае, але ўсё ж такі агучу яго, што гэтая птушка звязана з вогненнай такой сімволікай, і лічылася паводле адной з легенд, што менавіта гэтая птушка прынесла людзям агонь. То бок таму і прыкметы ёсць: прылёт дзятла на дом, да, то да пажару. Вось. Яшчэ так крыху узгадаю тое, што ёсць цікавая і рымская легенда пра дзятла, і яна апавядае нам пра тое, што гэта быў пасланнік Бога, і вось ён выкарміў Ремула і Ромула, так, вось гэтых блізнят, якія потым заснавалі Рым, што менавіта ён прыносіў ім некае там харчаванне. Вось, але дзяцел, на мой погляд, гэта птушка, якая вось проста сведчыць пра існаванне Бога. Чаму так? Досыць відавочна, дарэчы, і прама сведчыць пра існаванне Бога, бо ён уладкаваны вельмі дзіўна і вельмі дасканала. На тое, на мой погляд, эвалюцыя проста не здольная на такую дзейнасць. І навукоўцы вельмі дакладна вывучаюць гэтую птушку, як яна там стасуецца ў сваім жыцці, якое анатамічнае страенне яна мае. Вось. І пачынаюць з гэтых цікавостак, якія навукоўцы даследуюць і якія яны тлумачаць з боку погляду такой навукі, але адно пытанне паўстае за другім.
Па-першае, дзяцел, яго галава, да, гэта сапраўды самы дасканалы амартызатар, які толькі можна прыдумаць. Вось уявіце, што на працягу дня дзяцел б'ецца галавой па дрэве прыблізна 12 000 разоў. Калі б уявіць, то, напэўна, ўжо напрыканцы дня галава праскалолася ад болю, а вось дзятлы займаюцца гэтым штодня. І колькі раз ён дзяўбе па дрэве. Вось зараз услыхайцеся, так? 20-25 разоў у секунду. Секунда – гэта раз. Вось вы кажаце раз, а ён уже прыблізна 20 разоў стукнуў па дрэве сваёй дзюбай. Вось, і, канешне, якая яшчэ птушка, вось, наносячы ўдары па дрэве з такой неверагоднай сілай, можа астацца жывой напрыканцы дня, бо у іншых бы птушак мозг бы ўжо ператварыўся проста у кашу. І, дарэчы, з такой сілай, з якой дзяцел працуе, так, то, ну, калі б уявіць, ну, чалавека, гэта было б сур'ёзнае пашкоджанне мозгу. Чаму так кажу? Бо 20-25 разоў у секунду з такой перагрузкай адчувальнай вельмі каля 1000 ньютонаў. Каб разумець, што чалавек згубляе прытомнасць ад удару, ну, як кажуць, накаут, просто кажучы, да, ужо пры 80 ньютонах, а тут 1000. І кожны раз падчас удару па дрэве галава дзятла адчувае такое напружанне, якое роўнае 1000 сілам гравітацыі. Гэта прыблізна ў 250 разоў больш, чым выпрабоўвае касманавт падчас запуску ракеты. Вось, і як жа так дзейсніцца, што ён пры гэтым застаецца жывым? Ды яшчэ і потым далей працуе, жыве, нараджае сваіх птушанят і гэтак далей. А адказ вельмі простым, ну, ёсць такі сакрэт. Бо чэрап дзятла і яго дзюба, яны аддзелены адзін ад аднаго дакладней тканінай, вельмі падобнай на губку. Вось менавіта гэтая такая падушка, яна прымае на сябе кожны удар, калі дзюба дзятла датыкаецца ў дрэва. І вельмі цікава, што ёсць навуковец, які вывучае гэтых дзятлаў. Я зачытаю яго такую цытату. Дэвід Юханс, дарэчы, яго завуць. У дзятла ў галаве сапраўдны дасканалы амартызатар, які укладаў яму творца. І людзі да гэтага часу не могуць прыдумаць нічога лепш. Але гэта яшчэ не ўсе сюрпрызы. Амартызатар у галаве вельмі файны, добры. Галава з дзюба не звязаны, можна дзяўбсці, галаўному мозгу нічога там не здарыцца. Але вочы дзятла, так? Бо калі ён стукае дзюбай па дрэве, калі 20 разоў у 1 секунду, то кожны раз да імгнення таго, калі яго дзюба дакранецца да дрэва, яго вочы заплюшчваюцца. Чаму так адбываецца? Бо гэта такі абарончы механізм, каб нейкі там трэскі ў вочы не папалі, ды у вочы увогуле не выйшлі, як кажуць, са сваіх арбіт. Вось. Але, ну, такой ахоўчы механізм. То бок, пакуль вочкі не заплюшчыліся на гэту момант невялічкі долю секунды, дзяцел не ўдарыць па дрэве. І так 20-25 разоў у секунду яго вочкі апераджаюць вось гэты удар дзюбай. Ось такія файныя ў нас вочкі. Але і дзюба, яна ж не зношваецца. Праводзілі усялякія там вопыты, навуковыя даследаванні, як же так сталася, што дзюба працуе. Справа у, канешне, страенні гэтай дзюбы, але там нічога такога надзвычайнага няма. Вось нічога не вылучылі навукоўцы. І сапраўды вось гэта такое адкрытае пытанне і па сей дзень. Чаму дзюба ў яго не зношваецца і нічога з ёй не робіцца, няма ніякіх перашкодаў. Але цікавостка ў тым, што сціраецца хвост.
павінна напэўна ўсё ж такі дзюба сцірацца, да, а сціраецца хвост. Чаму хвост? Бо дзяцел абапіраецца на яго, калі працуе, харчуецца, будуе себе жытло і гэтак далей. То есть у ўсіх у двухкосе нармальных птушак Бог даў хвосцік, каб гэта быў руль пры палёце. У дятла ж гэта апора. І, канешне, вось гэта яго багацце, невялічкі маленькі хвост, на які ён абапіраецца, калі сядае на дрэва, ён яму служыць такой вялікай дапамогай. І хвост гэтай птушкі, ён сціраецца. Сціраецца прыкладна на 10% кожны месяц. То бок новыя пёрышкі пакуль падрастаюць, вось старыя сціраюцца. Навукоўцы даследавалі пяро з гэтага хваста, што ж там такое надзвычайнае, і кажа, што напрыканцы вось гэтых варсіначак, якія складаюць пяро, да, маленькіх, там ёсць такі нібыта кручок. І вось гэта дапамагае таксама вельмі так плотненька улягацца ў адзін хвост гэтым пёрышкам, ды і абапірацца на іх вельмі добра. Другая цікавостка ў дятла, гэта, кажуць, X-абразныя лапкі. Сапраўды, калі мы ўяўляем, што ў птушкі якія лапы? 3 пальчыкі наперад, адна адстаўлена назад. Вось один пальчык адстаўлены назад. То есть такая вось курыная лапка. Так, все добра гэта сабе уяўляем. А ў яго пальцы ідуць іксом. 2 наперад, 2 назад. І гэта дапамагае яму перамяшчацца ўверх, уніз, вакол ствалоў і гэтак далей. Гэта такая дасканалая сістэма, нават можна казаць, падвешвання, якая ўключае не толькі гэты пальчыкі 2 наперад, 2 назад, але яшчэ і сухажыллі, мышцы ног, вострыя кіпцюры, дарэчы, жорсткі вось гэты хвост. І то бок такая атрымоўваецца таксама апора. Вось такая цікавостка пра гэты яго лапкі. Але калі крочыць далей па цікавосткам, язык дятла. Вы ўсе ўяўляеце дятла, якога ён памеру, да? Ну, не самая вялікая птушка, дарэчы. А вось язык яго, ён мае даўжыню каля 15 у сярэднім сантыметраў. Вось такі доўгі язык. Напрыканцы языка, ён гібкі, дарэчы, ёсць, ну, крыху нібыта клею такого, які дапамагае вось гэтых мурашоў, казурак усялякіх здабываць. Што ж робіць дзяцел? Ну, мы ўсе ведаем гэты тунэль у дрэве, які ён прадзёўбае. Дык вось, ён прадзёўбае гэты тунэль, гэтую дзірку, а далей ён прасоўвае свой язык, які мае даўжыню 15 сантыметраў, і ўжо хапае языком гэтую мурашку, бо язык клейкі, і ўжо далей яе праглытае. Вось, дарэчы, цікава тое, што языком ён можа пранікаць вось, ну, нават на 15 сантыметраў у дрэва. Вось, выіскваць гэтых казурачак. Увогуле язык вельмі цікавы. Калі я сказала, што 15 сантыметраў, вы уяўляеце памеры птушкі, дакладна. Куды ж дзяваецца гэты язык? А зараз трэба сабе уявіць такую рэч, што язык дятла уваходзіць у правую наздру, агібае чэрап, галаўны мозг і зноў ж такі выходзіць у рот. І далей ужо функцыянуе як звычайны язык. Гэта ўсё такое прыстасаванне, дзякуючы падоўжанай пад'язычнай косткі. Яно з'яўляецца ва ўсіх дятлаў. Вось. Такі вось таямнічы дызайнер дятла папрацаваў над гэтай птушкай. Ювелірна, дарэчы, вельмі папрацаваў. Вось, але давайте вось на гэты момант мы крыху супынімся і звернемся да навукі, бо мы ўсе ведаем, што ёсць тэорыя эвалюцыі, якая распавядае нам, як жывёльны свет паўстаў на гэтай планеце. Вось, і ёсць Бог, які ўсё гэта создаваў 1, 2, 3 дні, да, па чарзе. І, канешне, гледзячы на дятла, нават некаторыя навукоўцы кажуць, што у яго выпадку эвалюцыя немагчыма. Эвалюцыя ўвогуле бессільна. Бо з боку погляду эвалюцыі гэта абсалютна невырашальная праблема для тых, хто верыць у гэтую эвалюцыю.
якім чынам была сфармавана вось гэта сістэма амартызатараў. Каб дятлы не вынеслі сабе мазгі падчас увогуле гэтага цягу эвалюцыі, калісьці не ж пачалі гэта дрэва дзяўбаць. У дятла доўгі язык. Калі дзяцел мае такі доўгі язык, то трэба ж некуды яго ўладкоўваць у галаве, так? Вось гэтымі пытаннямі ўсе задаюцца навукоўцы. Але што хачу казаць. Вось вы толькі сабе уявіце, што язык дятла доўгі 15 сантыметраў. Яго трэба неяк укласці ў галаву, ды каб ён яшчэ і далей функцыянаваў, дапамагаў дятлу жыць. Паспрабуем правесці такі эксперымент. Тое, што наш язык гэта мышца, так, што ён можа падаўжацца, мы ўсіх ведаем. Дарэчы, проста трэба высунуць язык і камусьці яго паказаць. Працуе, дакладна. Але далей што ж атрымоўваецца з дятлам? Глядзіце, калі вось зараз сабе ўявіць і паспрабаваць гэта зрабіць. Сваім языком вы дакраніцеся да верхняга нёба. Вось. Мы яго адчуваем, яно цвёрдае, так? Але далей мы ведаем, што там ёсць дзірка ў косткі, адкуль ідуць хряшч, наш нос і гэтак далей. Дык вось, калі ўявіце, што язык пачынае расці, як і мае быць, ёсць корань языка, але далей, вось там, дзе ў нас цвёрдае нёба, у дятла ёсць дзірка. І язык уваходзіць у правую наздру. У правую наздру, так? Уяўляем сабе. Адчуваем наше нёбо ў роце, ось здесь язык уваходзіць у галаву праз правую наздру, уверх. То бок потым ён будзе задам наперад. Як жа ён уваходзіць? Ён увайшоў у правую наздру і увайшоў, пакажу на сабе, і ахінае галаву. Ахінае праз нос, ідзе праз лоб, праз цемечка, дзесьці на цемечкі раздваиваецца, ахінае галаву і потым зноў выходзіць у рот. Вось такая складаная сістэма. То бок язык у дятла задам наперад. Ён мае функцыю і амартызатараў, і такіх нібыта рамен бяспекі. Вось і там дзесьці назадзе, на затылкі ён яшчэ і раздвойваецца. То бок два рамні бяспечнасці такой ёсць у дятла. І у гэтай такой вось сістэме дзяцел жыве. То бок з боку погляду эвалюцыі, што мы маем? Вось калі я так дакладна распавяла, мы гэта сабе ўявілі. Язык з ратавой поласцю увайшоў правую наздру, ахінуў галаву і зноў увайшоў у рот, у дзюбу, дакладней у дятла. Вось як жа так сталася з цягам эвалюцыі? Што ж там магло натхніць увогуле дятла мець такі язык? Адкуль жа ён падоўжыўся? Як жа ён перайшоў задам наперад? Адкуда ж з'явіліся вось гэта пад'язычная костка, якая дапамагае функцыянаваць? То бок, ведаеце, гэтыя пытанні, якія паўстаюць перад навукоўцамі, яны не маюць на гэта ніякіх адказаў. Цікава яшчэ і тое, што для тых, хто верыць у эвалюцыю дятла, то вось летапіс такіх закамянеласцяў, ён таксама падкідвае яшчэ адну сур'ёзную праблему. Бо выкапняў дятлаў, так, вось гэтых акамянеласцяў у летапісе практычна няма, таму адсачыць вось такое паступовае развіццё дятла з простай такой птушкі амаль што немагчыма. То бок, вось тэорыя пра тое, што з цягам часу птушка пыталася знаходзіць насякомых казурак у дрэве, і яна працавала над гэтым пытаннем, каб знаходзіць іх там у дрэве, і вось такі доўгі язык і іншыя прыстасаванні, амартызатар у галаве, іксабразныя лапкі, хвост, дзюба, якая не сціраецца, гэта далей. Усё гэта добра, але адкуль яна набыла такі язык? Навукоўцы, калі вось пастаюць такі пытанні, яны кажуць, гэта была мутацыя. То бок добра, давайте паразважаем. Калі атрымалася такая мутацыя, у птушкі, у адзінай птушкі вось такі доўгі язык. Ён павінен бы неяк звісаць з дзюбы, але не, ён жа ўжо быў неяк уладкаваны. То бок, калі ён быў ужо уладкаваны,
то павінны былі быць іншыя прыстасаванні, так? То гэта такі маленькі сцэнар мутацыі, калі разгледзець. Вось гэты пераварот языка задам наперад. Гэта яшчэ павінны былі працаваць так і крывяносныя сасуды, і мышцы, і костка, і гэтак далей. То бок гэта немагчыма, калі б гэта была адзіная мутацыя. І гэта немагчыма, калі б гэта ўсё здзейснілася на працягу часа. Добра, і адсюль мы паўстае такое перад навукоўцамі пытанне, што вось калі б язык дзятла быў сапраўды кімсьці створаны. Ну, вось так атрымалася. Навукоўцы, дарэчы, сфармаваліся нейкія выпадковыя мутацыі. То яны б перамясцілі гэтай мутацыі язык дзятла ў правую наздру, накіравалі бы яго ззаду наперад, гэтая мутацыя дапамагла, але як бы тая птушка, якая атрымала такія прыстасаванні новыя, не памерла б з голаду, бо яна пыталася, спрабавала бы жыць, як усе іншыя птушкі з яе роду, адкуль яна сама. Канешне, калі нават па капрызе лёсу такая першая птушка з такім цудадзейным языком, размешчаным ззаду наперад, яна не памірае з голаду, як яна паспяхова спаборнічае з іншымі птушкамі за ежу, за жыццё, за каханага ці каханую. Гэта не мае адказу, бо найчасцей за ўсё такія жывёлы яны паміраюць. І ўсе гэтыя вось прыстасаванні, мутацыі, як кажа, так, яны бескарысныя на працягу былі б многіх пакаленняў і ліквідаваліся бы самі па сабе. То бок мы атрымоўваем, вось усё гэта резюміруе сказанае, мы што атрымоўваем, што язык дзятла і ўсе гэтыя прыстасаванні, якія ён мае, яны сведчаць нам о тым, што сам дзяцел з'яўляецца такім прадуктам у двухкосці, калі можна так сказаць, больш такога разумнага дызайну, чым магла б сама выдумаць эвалюцыя. І што ж гэта яшчэ нам кажа? Гэта нам кажа пра тое, што сапраўды хтосьці вельмі дасканала папрацаваў над дзятлам. Калі я шукала нейкі такі цікавыя моманты, вось штосьці такое навуковае, то наткнулася ў некаторых працаў арнітолагаў, мне вельмі некаторыя рэчы вельмі спадабаліся, і вось я бы хацела бы нават іх зачытаць. Глядзіце, адзін вельмі такі выбітны эвалюцыяніст, супрацоўнік вельмі прэстыжнага навуковага часопісу, ён паведамляе: существуют определенные анатомические черты, которые просто нельзя объяснить последовательными мутациями, пришедшими более чем миллионы лет назад. Между нами говоря, иногда мы должны признавать участие в этом Бога. Навуковец, які даследаваў увогуле косткі чэрапа дзятла, то ён каментуе наступнае: очень легко увидеть разницу между предметами, сделанными человеком, и сотворенными Богом. Чем больше мы увеличиваем число предметов, сделанных человеком, тем грубее они выглядят. Но чем больше увеличивается число предметов, сотворенных Богом, тем сложнее и тщательнее они получаются. Вось, то бок нават самі навукоўцы не маюць разгадкі на гэтую загадку. Як жа так сталася, што з'явілася на свет вось такая цікавая птушка са ўсімі гэтымі прыстасаваннямі? Сапраўды, гэта вялікая цікавостка. На мой погляд, адкідваючы ў бок легенды, які я вельмі люблю, ўсё ж такі так. Вось то, як уладкаваны дзяцел, гэта сведчыць аб тым, што сапраўды хтосьці над гэтай птушкай вельмі дасканала папрацаваў. Падагульняючы скажу, вось нагадаю, так, гэта лапкі, іксабразны хвосцік, які сціраецца, дзюба, якая не сціраецца, амартызатар у галаве, дзюба не мае кантакту з чэрапам, 22 удары па дрэве у секунду, пры гэтым вочкі заплюшчваюцца за вось гэтай мілісекунды да удару. І, канешне, вось гэтае прыстасаванне з яго языком. Эвалюцыя
Не. А па мерках, дарэчы, яшчэ ўзгадаю, вось навукоўцаў кажуць, што калі па часе прыблізна прыкінуць, так вось, калі б ён сапраўды эвалюцыяніраваў, то гэта б былі мільёны і мільёны стагоддзяў нейкіх гадоў, бо то бок эвалюцыя так хутка не ідзе. А эвалюцыя з таго часу, пра які мы ведаем, то бок дзяцел, ну, ён не ўпісваецца ў гэтых храналагічныя рамкі. Вось. Спадзяюся, гэты мой аповед вас крыху зацікавіў, і вы дакраналіся сваім языком да нёба і уяўлялі, як жа дзяцел жыве. Дадам яшчэ крыху цікавых фактаў пра дзятла, бо птушкі сапраўды вельмі цікавыя, яны розныя па памерах, гэта можа ад 8 сантыметраў да 33. Усё явіце, дзе 8 сантыметраў, менш, чым чалавечая далонь, так, і 53 нават ёсць такія дзятлы, то есть там мала 1/3 сярэдняга росту чалавека. Тое, што дзяцел збаўца нашага лесу, тое, што яго там санітар яго, лікуе яго, гэта мы ўсе ведаем. Але цікава тое, што у дачыненні да дзята, то голад — гэта яго стыль жыцця. Гэта птушка заўжды галодная. Яна з'ядае да 1000 мурашак, нейкіх казурак у дзень, і ўсё роўна яна застаецца галодная. Вось мяне гэтая пражэрлівасць дзятла, яна і дзівіць, і жахае адначасова. Бо чаму? Ён стукае з раніцы да ночы не з-за таго, што гэта нейкая гульня для яго, так? Ён здабывае сабе ежу, і ён пастаянна адчувае голад. Гэта птушка пастаянна адчувае голад, бо ў яго вельмі вялікія энергазатраты. Вось, каб усё гэта дзейсніць, тое прыстасаванне, усе гэта амартызатары, які ён мае, каб усё гэта працавала, трэба пастаянна сілкавацца. Ці заўжды хапае ежы дзятлу? Не хапае, таму часам дзятлы з такім невялікім задавальненнем усё ж такі робяць набегі з лесу на фруктовыя сады, дачныя нейкія участкі, лецішчы, вось, і ласуюцца ягады, асабліва я ведаю, што чарэшню яны любяць. Гэта ўжо з нашага лецішча, нашай дачы гісторыя асобная. Вось. І яны таксама могуць пад'есці крыху гэтай садавіны. Дзятлы вельмі запаслівыя. Яны робяць запасы. І ў Амерыцы ёсць нават жалудовы дзяцел. Што ён робіць? Ён рыхтуецца да зімы, робіць дзёркі ў дрэве, складвае туды жалуды. І так ён можа запасаць каля 400 жалудоў ды іншага насення ў расселінах, у ямах, які выдабаў у дрэвах. І вось я спампавала фотаздымкі, як гэта выглядае сапраўды. Вось птушка не тое, што шукае сабе ежу, але яшчэ і жалуды сабе на зіму запасае. Цікавы такі факт, што ў 1995 годзе птушкі нанеслі непапраўную шкоду НАСА. Як так здарылася? Бо паліўны шаттл Discovery, ён павінен быў адлятаць, і тут находзяць перашкоды. Вось, што некалькі дзятлаў зрабілі ў гэтым шатле Discovery трэшчыны, расселены, яны яго дзяўблі, нешта там шукалі. Магчыма, нейкія гукі іх прываблівалі ці штосьці такое, але вось касмічны шаттл дзятлы дакладна пашкодзілі, і ў час гэты шаттл не адляцеў ад зямлі. Такі цікавы факт. Калі я казала, што дзятлаў вывучаюць навукоўцы, сапраўды вельмі дасканала іх вывучаюць. І вось, калі яны дакладна разгледзелі чэрап дзятла і гэтак далей, яны сэнсавалі, што трэба гэта неяк скарыстаць на блага чалавека. Што ж яны прыдумалі? Ёсць спецыяльны такі сандвіч-балкі. Гэта для будаўніцтва карыстаецца ўсё. Што ж гэта такое? Гэта, зачытаю, біяскладальны матэрыял, які быў натхнёны канструкцыяй чэрапа дзятла. Гэтыя бэлькі прызначаны для таго, каб выпрымліваць пастаянныя ўдары, не патрабуючы пры гэтым замены.
Сэндвіч-бэлькі складаюцца з пластыка, армаванага вугляродным валакном, якое імітуе высокатрывалую дзюбу. Далей ідзе гумавы пласт, які імітуе пад'языковую костку дятла для паглыбення і рассеивання удараў. Другі пласт уяўляе сабой алюміниевыя соты, кіпрыя і лёгкія, як губчатая костка дзятла для амартызацыі удараў. І апошні пласт такі, як і першы, які імітуе костку чэрапа. Такі сэндвіч-бэлькі з бескладанага матэрыялу ў параўнанні са звычайнымі бэлькамі памяншаюць пашкоджванне да 80% і вытрымліваюць нагрузку ў 40% адсоткаў, калі параўноўваць з іншымі бэлькамі. То бок вось так навукоўцы скарысталі тыя веды, якія яны маюць пра дзятла. То бок проста разгледзелі яго страенне, яго стан і далей зрабілі гэтыя бэлькі па яго прыкладзе. І зараз шырока гэта карыстаецца ў будаўніцтве. Што ж яшчэ хачу дадаць пра дзятла. Глядзіце, мы ўсе ведаем дзятла. Калі кажам дзяцел, то заўжды гэтая птушачка невялікая, некая такая пёстренькая, чорненькая з беленькім там ёсць, і яго абавязкова чырвоная шапачка адзета. Так вось гэта самы буйной з дзятлаў, які жывуць у нас у Беларусі. Яго завуць Жэлна. Увогуле у Беларусі жыве ажно 10 відаў дзятлаў. І гэтыя птушкі настолькі розныя, што часам мы нават не сэнсуем сабе, што гэта той самы дзяцел. Я вельмі так хуценька распавяду, бо мне здаецца, гэта цікава, і магчыма хтосьці калі заўважыць такую птушку падобную на дзятла, ці дзяцел гэта, то ён прыгадае нашу праграму, якую важліва праслухаў, ці праглядзеў і сэнсуе сабе, што так менавіта гэта дзяцел. Вось першы дзяцел гэта Жэлна. Чырвоная шапачка, чорны колер. Усё добра. Ёсць зялёны дзяцел. Ён сустракаецца не так часта, сустракаецца ў асноўным у Брэсце ды Гародні. Ён выглядае як папугай. Я, дарэчы, яго аднойчы пабачыла вельмі блізка, і я палічыла, што гэта папугай, які ў кагосьці збег з хаты. Сапраўды досыць такі яркі зялёны колер у птушкі, а на галаве чырвоная шапачка. Выглядае вельмі экзатычна. Гэтая птушка занесена ў чырвоную кнігу Беларусі. Дарэчы, вельмі цікава, што зялёны дзяцел, сэнсуем сабе, выглядае як папугайка. Вось як дзяцел, які стаў папугаем. Зялёнага колеру, чырвоная шапка. Цікава тое, што гэтыя дзятлы, яны рагочуць. Вось сапраўды іх голас, ён нагадвае такі рогат. Далей ідзем. Калі мы бачым дзятла, які вельмі падобны на зялёнага папугая, у яго ёсць чырвоная шапачка, але ёсць яшчэ крыху шэрага каля шыі, такі пераход, вельмі такі цікавы па колеру. Гэта ўжо сівы дзяцел. Ён жыве ў лісцяных, змешаных лясах, часам корміцца ў нашых садках, то бок мы яго можам таксама пабачыць. Калі мы бачым дзятла, які проста чорны і белы, а шапка ў яго жоўтая, уяўляеце сабе, то гэта трохпалы дзяцел. І гэта таксама дзяцел, і ён жыве ў нас у Беларусі, але яго можна пабачыць у асноўным у іглічных лясах, бо ён пітаецца казуркамі, якія жывуць у мёртвай драўніне іглічных парод. Жоўтая шапачка ў дзятла. І таксама чырвоная кніга Беларусі для яго адчынена. Ён там ёсць. Гэта трохпалы дзяцел. Ёсць яшчэ ў нас і дзяцел сірыйскі. Гэта птушка з'яўляецца адной з самых дробных птушак сярод нашых дзятлаў. Канешне, жыве ён на блізкім усходзе, але сустракаецца і ў нас. Выключна селіцца ў населеных пунктаў. Дарэчы, найчасцей за ўсё яго бачаць у Віцебскай вобласці. І цікава, што да 1080-х годах, где-то 80-х нават гадоў, увогуле ён да нас не далятаў, а зараз стаў далятаць. Далей ёсць сярэдні дзяцел. Ён выглядае як Жэлна, як вядома нам дзяцел, але ён крыху больш буйны. Вось у яго ёсць вус,
такі вось мазок каля дзюбы, нібыта вусы адзеты, і ён вельмі пёстры. Больш вось гэтых пераходаў чорнага ды белага. Дарэчы, ён вельмі любіць гарадскія паркі. Найчасцей яго там і бачаць. Ёсць яшчэ і малы дзяцел. Часам людзі кажуць, што гэта маленькі дзяцел, нейкі птушанятка дзятла. Сапраўды, нібыта гэта самы звычайны дзяцел, але памерам з вераб'я. Вось ёсць такія дзятлы, гэта маленькія дзятлы, так і называецца малы дзяцел, як верабейка. Вось, жыве ён у змешаных лесах, харчуецца таксама усялякімі там казуркамі, мурашкамі, вельмі любіць жыць поблізу нейкіх забалочваных участкаў. Такая ў яго асаблівасць. Ёсць яшчэ і дзяцел беласпінны, ён самы буйны, у яго вельмі вялікая дзюба такая, і жыве ён у асноўным у лісцяных лясах, дзе вось ёсць гэтае дрэва. Таксама у чырвонай кнізе Беларусі, але кажуць, вось паследнім даследаванні я чытала, што ўжо на палесе яго ўсё больш і больш і больш. Ну і самая дзіўная птушка з дзятлаў, якая жыве ў Беларусі, гэта верцішейка. Калі казаць пра верцішейку, увогуле тут трэба зрабіць асобную праграму, бо часам жартуюць, што гэта дзяцел плюс камень плюс змяя. Вось табе будзе птушка. Птушка выглядае па форме як дзяцел, в шэрай афарбоўкі, якая полностью зліваецца з лісцем, з галлём. Дарэчы, па фарбоўкі чымсьці нагадвае казадоя, пра якога я распавядала, пра ляляк казадой. Вось. А цікава яшчэ тое, чаму яшчэ плюс змяя да птушкі. Калі дзяцел, яго злавілі, ці штосьці з ім там здарылася, ён жадае напужаць кагосьці, ён выцягвае шыю, і гэтая шыя сапраўды так доўга цянецца, што нагадвае шыю змяі. І калі вось гэта ўсё пабачыць, то, штосьці змяінага ў гэтай птушкі ёсць. Таму і назвалі верцішейка. І, дарэчы, верцішейка, яна такая шыпіць яшчэ, як змея, выцягвае шею, вельмі так круціць галавой, закідвае яе сапраўды, вось як змея. Яны, у адрозненне ад іншых дзятлаў, яшчэ і спяваюць гэтыя верцішейкі. Вось, і часам яны нават і не будуюць свае гнёзды, не робяць дупло, а дзяцел у асноўным жыве ў дуплах, а займаюць чужую кватэру гэтыя верцішейкі. Вось, такая таксама цікавая птушка. Калі хто калісьці пабачыць птушку, якая выцягнула галаву і круціць ёй паводле змяі, то гэта дзяцел, верцішейка. Вось. Такая у нас сёння праграма з вамі атрымалася. Паразмаўлялі пра асаблівасці дзятла, узгадалі легенды, якія ёсць пра дзятла. І, канешне, крыху так хуценька вось знешне паразмаўлялі пра тое, якія дзятлы жывуць у Беларусі. І сапраўды дзяцел птушка легендарная. Вельмі спадзяюся, што інфармацыя была карыснай, што дзяцел таксама пабачыўся вам у нейкім такім новым свеце. Калі ёсць нейкія пажадання, прымаю замовы на праграмы. Вось, з вами была Анастасія Аўдзевіч. З Богам. До новых сустрэч. Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.